Сюда мы садим сафору японскую. Это второе, по сути, дерево в Бресте. І ўжо 43-е па ліку дрэва, якое высаджваюць на тыдні на брэсцкай набярэжнай. Добрая справа аб'яднала людзей розных прафесій і ўзростаў. Грошы на расліны збіраюць шляхам краундфандынга. Гэта калектыўнае фінансаванне цікавых праектаў. Сваю кампанію брэстаўчане назвалі «1000 дрэў да тысячагоддзя». Далучыцца да яе можа кожны. Нажать на кнопку «Поддержать», выбрать нужную сумму и все. И с помощью пары кликов вы все сделаете. Алена Штык – аўтар ідэі. Па яе словах, дапамагчы можна не толькі грашыма. Для пасадкі дрэў патрэбна і фізічная моц. У нас в Бресте такой особенный климат, как бы мы такие южане, можно сказать. И у нас могут расти очень много растений южных. После того, как я сделала пост и отчиталась, какие деревья были посажены и сколько было человек, очень много было писем о том, как жалко, что мы пропустили, мы придем обязательно в следующий раз. Месца для будучага саду набярэжную зараз актыўна рэканструююць. Будуюць дзіцячыя і спартыўныя пляцоўкі, уладкоўваюць пірсы і месцы адпачынку. Мэта праекта – зрабіць набярэжную яшчэ больш прывабнай. Гарадскія ўлады ідэю одобрылі. Сярод саджанцаў цэрцыс канадскія, паўлоніі і розныя віды магноліі. Аўтары праекту ўпэўнены, калі сад вырасце, ён стане новым пунктам на турыстычнай карце Брэста. Напрыклад, у Японіі ёсць тунэль з гліцыній. Паглядзець на захапляючую прыгажосць штогод прыязджаюць тысячы турыстаў. Убачыць вынік працы можна будзе праз 5 гадоў. Дрывы пасадзілі з абодвух бакоў алеі, таму вясной і летам яна будзе нагадваць квітнеючы калідор з раслін. Усяго да ініцыятывы далучылася пакуль 40 гараджан. У азеляненні удзельнічаюць цэлымі сем'ямі. Дети взяли лопаты и начали копать ямки, показывая взрослым, что уже давно пора приступить к делу. Прям руки чесались. Взрослые, смотря на детей, тоже заулыбались. И я сказал, все, хватит болтать, больше дела. І закіпела работа. Чарговая пасадка пройдзе ў наступныя выхадныя, але на адной толькі набярэжнай брэстаўчане спыняцца не збіраюцца. У планах расфарбаваць яркімі колерамі паркі і скверы, каб паступова Брэст набыў статус самага квітнеючага горада краіны.